Сёння мы вызначым прыметы тэксту і будзем вучыцца адрозніваць тэкст ад набору сказаў. Прапаную ўспомніць з урокаў рускай мовы, з чаго складаецца тэкст. Нам вядома, што тэкст складаецца са сказаў. Прачытаем дзве групы сказаў і вызначым, у якой з іх сказы звязаны па сэнсе. У Белавежскай пушчы жыве зубр. Каля школы растуць кветкі. На вуліцы гучыць музыка. Ад ліпы шмат дабра. Асабліва карысны ліпавы мёд. Карысны і ліпавы цвет. Гэта першае лякарства ад многіх хвароб. Мяркуем, што вы здагадаліся, што ў другой групе сказы звязаны па сэнсе. Гэтую групу можна назваць тэкстам. У ім расказваецца пра карысць ліпы. У першай групе сказы не звязаны паміж сабой. Першы сказ пра зубра, другі пра кветкі каля школы, трэці пра музыку. Некалькі сказаў, звязаных паміж сабой па сэнсе, называюцца тэкстам. Прачытаем сказы. За ёю 9 качанят. Па вузенькай сцяжынцы ідзе качка. Там яны цяпер будуць жыць. Маці вядзе іх да возера. Паставім гэтыя сказы ў патрэбнай паслядоўнасці, каб атрымаўся тэкст. У нас атрымаўся наступны тэкст. Па вузенькай сцяжынцы ідзе качка. За ёю 9 качанят. Маці вядзе іх да возера. Там яны цяпер будуць жыць. У ім расказваецца пра качку і яе дзіцянят. Прачытаем тэкст. Вярнуліся з выраю журавы. Пабудавалі сабе гняздо на балоце. Тут не пройдзе злосны шэры воўк. На балота не прабярэцца хітрая ліса. Не падкрадзецца асцярожная рысь. Спакойна журавам жыць на балоце. Пра каго гаворыцца ў тэксце? Думаю, вы лёгка вызначылі, што ў тэксце гаворыцца пра журавоў. Тое, пра што гаворыцца ў тэксце, называюць тэмай. Зрабіце паузу, прачытайце тэкст самастойна і падумайце. Што аўтар хацеў сказаць пра журавоў? Аўтар хацеў сказаць чытачам, што журавам спакойна жыць на балоце, таму што туды цяжка прайсці драпежнікам. Галоўнае ў тэксце, пра што хацеў сказаць аўтар, называюць асноўнай думкай. Падбяром да тэксту загаловак. Могуць быць розныя варыянты. Загаловак журавы указвае на тэму тэксту, а жыццё на балоце – на асноўную думку. Сказы ў тэксце аб'яднаны тэмай і асноўнай думкай. Тэма – гэта тое, пра што гаворыцца ў тэксце. Асноўная думка – гэта галоўнае, пра што аўтар хоча сказаць чытачу. На тэму або асноўную думку – можа указваць загаловак тэксту. Паслухайце тэкст. Ёсць шкодныя грыбы, якія нельга есці. Яны маюць у сабе атруту. Той, хто з'есць атрутны грыб, нават сасмажаны ці звараны, атруціцца. Адным з такіх страшных паганых грыбоў з'яўляецца мухамор. Пастаўце відэа на паўзу. Вызначце, пра што гэты тэкст. Падбярыце загаловак. У тэксце расказваецца пра шкодныя грыбы. Гэта тэма тэксту. Аўтар хацеў папярэдзіць чытача, каб ён быў уважлівым. Асноўная думка – не бяры атрутныя грыбы. Яны небяспечныя для жыцця. Да тэксту могуць падысці наступныя загалоўкі. Шкодныя грыбы, атрутныя грыбы.
подведем выники. Текст складается со сказов, связанных по сенсе. Сказы у тексте объединяются темой и основной думкой. На тему або основную думку можно указывать заголовок.